19 красавіка 1943 сакрэтнай пастановай створана галоўнае ўпраўленне контрразведкі СМЕРШ, якое стало самым страшным і бязлітасным ворагам у гады Вялікай Адчыннай вайны. Дарэчы, на прапанову даць назву СМЕРШ-НЕШ, смерць нямецкім шпіёнам, Іосіф Сталін адказаў: гаворка ідзе не толькі пра барацьбу з нямецкімі шпіёнамі. У нас пасуцца разведкі іншых краін, назовём проста СМЕРШ. За ўсю гісторыю існавання СМЕРШа аператыўнікі контрразведчыкі выявілі больш за 30 000 нямецкіх агентаў. Такім вынікам не можа пахваліцца ніводная контрразведка свету. СМЕРШаўцы правялі 186 паспяховых радыёгульняў, падчас якіх разведчыкі, выходзячы ў эфір з захопленых радыёстанцый, дэзінфармавалі саперніка. Падчас гэтых аперацый удалося затрымаць звыш 400 варожых агентаў і захапіць дзясяткі тонн грузаў. Адной з самых значных місій СМЕРШа, выкананне якой адыграла важную ролю для перамогі, стаў зрыў летам 43-го нямецкай наступальнай аперацыі «Цытадэль» у раёне Курска. Тады нашым контрразведчыкам удалося перахапіць і пераправіць у цэнтр звесткі аб разгортванні буйных танкавых сіл праціўніка ў раёне Арла і Белгарада. 19 красавіка 1943 адбылося паўстанне ў варшаўскім гета. 750 чалавек уступілі ў сутычку з ворагам, які перавышаў іх ва ўзбраенні і падрыхтоўцы, і супраціўляліся амаль месяц. У гэты ж дзень і ў гэты ж год, 19 красавіка 43-го, лётчык-знішчальнік паўночнага флоту Захар Сарокін збіў самалёт праціўніка. Пры гэтым пілот лётаў пасля ампутацыі абедзвюх ног. 25 кастрычніка 41-го Сарокін здзейсніў паветраны таран, але яго самалёт упаў у тундры. Лётчык 6 сутак набіраўся да размяшчэння савецкіх часцей, прапоўз каля 70 кіламетраў, пры гэтым адмарозіў ногі. Пазбавіўся абедзвюх ступняў, але вярнуўся ў свой полк і працягваў знішчаць ворагаў. Ваенны аташэ Великабрытаніі, які прыбыў за Паляр'е, уручыў лётчыку ордэн Брытанскай імперыі, сказаў пры гэтым: «Пакуль у Расіі ёсць такія людзі, яна непераможная». Усяго Захар Сарокін збіў 18 варожых самалётаў, 12 з іх, калі быў на пратэзах.